Вітаю, шановнае гаспадарства, вы на YouTube-канале Еўрарадыё. Праз тыдзень беларусаў чакаюць выбары ў каардынацыйную раду 4-го склікання. На месцы ў протапарламент прэтэндуюць 9 палітычных спісаў. І дзеля таго, каб вы разбіраліся ў палітычных спісах, якія канкуруюць паміж сабой, Еўрарадыё ладзіць дэбаты паміж іх прадстаўнікамі. Сёння вашай увазе апошнія дэбаты, апошняя серыя дэбатаў, якія адбываюцца па строгіх правілах. У кожнага ёсць аднолькавы час на тое, каб выказацца, раскрытыкаваць суперніка і адказаць на пытанні. Хто выглядае больш пераканаўчым, вырашаеце вы, шаноўныя гледачы, галасуючы ў часе трансляцыі. Трансляцыя ўжо ідзе, а галасаванне пачнецца літаральна праз некалькі хвілін. Дэбаты складаюцца з 3 частак і апошняга галоўнага заключнага слова кандыдатаў. У першым раўндзе усе прадстаўляюць свае праграмы, у другім раўндзе удзельнікі спрачаюцца, а ў трэцім адказваюць на пытанні аўдыторыі Еўрарадыё. Мяне завуць Маша Калеснікава, я выступаю мадэратаркай гэтых дэбатаў і буду сачыць за тым, каб яны прайшлі па прынцыпах роўнасці, справядлівасці і ўзаемапавагі. Дадам, што я таксама працую ў журскіх рамках, такіх жа, як і сённяшнія дэбатанты, то бок я задаю пытанні коратка і па справе. А таксама магу спыніць удзельнікаў сённяшніх дэбатаў у тым выпадку, калі яны будуць выходзіць па-за межы рэгламенту, то бок я іх буду прасіць скончыць думку. Ну а цяпер самы час прадставіць удзельнікаў сённяшняй дыскусіі. Гэта кіраўнік спісу «Рух Воля» Мікіта Забуга. Вітаю, Мікіта. Вітаю, шановныя беларусы. На экране вы можете бачыць першыя нумары спісу «Рух Воля». Гэта Мікіта Забуга, Вадзім Кабанчук і Ігор Турцевіч. Наступная наша дыскутантка, прадстаўніца спісу «Аб'яднаная грамадзянская платформа» Святлана Шаціліна. Святлана, вітаю. Радая, што вы да нас далучыліся з Украіны. З вами сёння акурат такі той самы гендерны баланс трымаем. Доброго дня ўсім. Вы, шановныя гледачы, можете бачыць першыя нумары спісу «Аб'яднаная грамадзянская платформа». Гэта Мікалай Казлоў, Святлана Шаціліна і Уладзімір Шанцаў. Ну і трэці удзельнік сённяшніх дэбатаў Артём Брухан, трэці нумар спісу «Кааліцыя Латушка» і «Рух за свабоду». Вітаю, Артём, радая бачыць. Добрый дзень, паважаныя калегі, добрый дзень, слухачы, гледачы Еўрарадыё. На экране першыя нумары спісу «Кааліцыя Латушка» і «Рух за свабоду». Гэта Павел Латушка, Юрый Губарэвіч і Артём Брухан. Сустрэча Артёма, Святланы і Мікіты – гэта вынікі лёсавання, якое Еўрарадыё правяло да пачатку дэбатаў. Яшчэ раз нагадаю, што гэта жывы эфір, што усе нашыя сённяшнія госці далучыліся да нас праз Zoom і самі кантралююць свае мікрафоны. Я ж кантралюю рэгламент дэбатаў і аб'яўляю галасаванне адкрытым. Пачынаем першы раунд. Такім чынам, першы раунд. У кожнага удзельніка дэбатаў ёсць 3 хвіліны на тое, каб сцісла агучыць праграму свайго палітычнага спісу, то бок расказаць, з чым кааліцыя тая ці іншая ідзе ў каардынацыйную раду і чаму за яе мусяць галасаваць выбарцы. Ну што ж, Святлана Шаціліна, пачнем з вас. Мікрафон ваш. 3 хвіліны вашыя. Доброго дня, паважаныя калегі, паважаныя гледачы, паважаныя выбаршчыкі. Цель маго выступу – даць вам больш інфармацыі, чаму саме за аб'яднаную грамадзянскую платформу ёсць сэнс галасаваць. Мы вважаем сабе выдатнікамі, мы номер 5 у спісе, і мы адзіныя, хто ідзе ў каардынацыйную раду як партыя. Основа нашай аб'яднанай платформы – гэта аб'яднаная
Бачите, я вельмі хвалююсь, таму прабачце. Аб'яднаная грамадзянская партыя. Партыя мае гісторыю з 95-го года, і калі я далучалася да партыі, я паглядзела, чым мне блізкі гэтыя прынцыпы. І гэтых прынцыпаў 5, тыя, якія для мяне былі блізкі. Гэта ліберальна-кансерватыўная партыя з праеўрапейскімі каштоўнасцямі. Гэта партыя, якая дэкларуе эканамічны лібералізм. Гэта партыя, якая за палітычную дэмакратію. Гэта партія, якая за прававую дзяржаву, і гэта партія за праеўрапейскі геапалітычны вектар. І таму нашы асноўныя 5 крокаў, якія б мы хацелі зрабіць, калі мы будзем у складзе каардынацыйнай рады, гэта, па-першае, рэформа каардынацыйнай рады, каб мы ператварылі гэта нарэшце до самой рады, якая координуе усе працэсы. І на наш погляд, першае, што трэба зрабіць, падумаць пра склад, і учаснікаў мае бути не 80, на наш погляд, а менш, напрыклад, 40. Другое, што мы хацелі бы зрабіць, гэта рэформы для Беларусі. Праца з беларусамі. У нас у складзе партыі ёсць пан Анатоль Лябедька, які разрабіў усе неабходныя заканадаўчыя акты, і наша праграма кажа пра тое, што людзі, які знаходзяцца ў Беларусі, можуць зайти на сайт, напрыклад, Прастора, і пабачыць там, якія заканадаўчыя акты, якое заканадаўства мы хацелі бы, каб было у вольнай дэмакратычнай Беларусі. Далее, гэта падтрымка Украіны і палітвязняў. Ясна, што я, як галава місіі дэмакратычных сіл Беларусі ва Ўкраіне, знаю гэту тэму вельмі добра, і таму мы прям справамі пацверджваем то, што мы дэкларуем. Чацвёртае, гэта еўраінтэграцыя. Тобто точно знаем, што наш вектор гэта праеўрапейскі вектор. І астатняе 5, гэта мы як партыя і як платформа бярем на сябе адказнасць, і гэтая адказнасць ёсць у нашых кожнадзённай працы. Светлана, я мушу вас ужо спыніць, на жаль, час ваш скончыўся. Цяпер на чарзе ў нас прэзентацыя праграмы палітычнага спісу «Рух Воля». Мікіта Забуга, калі ласка, вашыя 3 хвіліны. Шановні брати і сестри, у нас, на жаль, нема таких регалій, статусів, дефініцій партії, фінансування, грантів, такої великої програми. Наша фракція заснована простими хлопцями і дівчатами, які не на словах, а на справі здобувають свободу, волю для Білорусі, які ризикують своїм життям. І мета у нас проста – гэта вызваляць Беларусь. Не вось праз гэтыя бурбалкі слоў, а канкрэтнымі сваімі дзеяннямі. Выцягваць з ганьбы нашу краіну, в якую засунуў хворы чалавек, захищаць гонар і годнасць нацыі. Рэвалюцыя годнасці 20-го года показала, што недастаткова выйсці сотнямі тысяч грамадзян, пасіянарыяў і атрымаць волю. Для гэтага трэба сістэмнасць і вайсковыя кампаненты. Сённяшнім часам мы разумеем, што вайна непазбежна, дастаткова паглядзець на карту. Мы разумеем, што без сілы не будзе воля. Таму мы рыхтуем вайсковую кампаненту, мы робім вайсковую эліту і гатуемся да часу. Для гэтага нам патрэбна коордынацыйная рада, каб данесці сваё меркаванне да тых беларусаў, якія разумеюць, што праз лабірынты слоў і праз гэтыя ўсе славесную белетрыстыку нашу краіну не вызваліць. Таму рабіце свой выбар, або удзельнічаць і на справе вызваляць краіну, або удзельнічаць вось гэтых бясконцых бурбалках 6гадовых. Таму мне не патрэбна 3 хвіліны, каб там выказаць усё, што я думаю.
Конкретно трэба пад канкрэтны план, канкрэтную адказнасць і канкрэтны агульнацыянальны супраціў. Дзякуй. Дзякуй вам, Мікіта. Ну а цяпер паслухаем, што прапануе выбарцам кааліцыя Паўла Латушкі і руху за свабоду. Арцём, наступныя 3 хвіліны вашыя. Коаліцыя Латушка і рух за свабоду, спіс нумар 9 – гэта адказная палітычная сіла, якая дасягае зразумелых людзям вынікаў. Мы не займаемся скандаламі, мы не займаемся папулізмам, мы не займаемся выкарыстоўваннем каардынацыйнай рады ў мэтах унутрыпалітычнай барацьбы ў дэмакратычным руху. Мы разглядаем каардынацыйную раду як палітычны інстытут, які створаны для дапамогі беларусам і для выхаду з палітычнага крызісу ў нашай краіне, які цягнецца з 2020 года. За апошнія гады мы ў каардынацыйнай рады дасягнулі шмат вынікаў, звязаных з адказнасцю рэжыму Лукашэнкі. Мы шмат працавалі для беларусаў, пачынаючы ад візавай падтрымкі беларусам, якія былі вымушаны з'ехаць ад рэжыму Лукашэнкі, скончыючы дапамогу вайскоўцам і ветэранам, якія змагаюцца за вызваленне Беларусі на тэрыторыю Украіны. Таксама мы займаліся тым, што прадвігалі культурныя ініцыятывы, мы займаліся захаваннем культурнай ідэнтычнасці, а таксама сацыяльнымі пытаннямі. Гэта зразумелыя канкрэтныя вынікі для беларусаў. Але каардынацыйная рада – гэта орган не толькі для таго, каб зрабіць, каб дыяспары было прасцей жыць, а гэта орган для таго, каб выйсці з палітычнага крызісу ў Беларусі. І нашыя каштоўнасці – гэта незалежная Беларусь. Тое, за што мы боремся. Нашыя каштоўнасці ў знешняй палітыкі – гэта тое, каб нічога пра Беларусь без беларусаў, каб нашыя партнёры не абыходзілі меркаванні беларусаў, якія працягваюць барацьбу за дэмакратыю і незалежнасць Беларусі і не пачыналі перамовы наўпростава з рэжымам. Нашы прыярытэт – гэта адказнасць рэжыму Лукашэнкі. Мы дацягнулі, што ўжо зараз Лукашенко можа атрымаць 3 ордары на арышт. Гэта за злачынствы супраць беларусаў, злачынствы супраць чалавечнасці, злачынствы супраць украінскіх дзяцей і ордар за злачынствы супраць Украіны, за агрэсію супраць Украіны. І мы, у адрозненні ад іншых спісаў каардынацыйнай рады, таксама прапаноўваем канкрэтны інструмент выхаду з палітычнага крызісу. Мы выступаем за тое, каб працягваць ціск на рэжым Лукашэнкі з мэтай прымусіць яго пачаць перамовы з беларусамі, пачаць перамовы з грамадствам. І гэта канкрэтны інструмент круглага стала паміж дэмакратычнымі сіламі Беларусі, суб'ектамі дэмакратычных сілаў Беларусі, у першую чаргу каардынацыйнай радай, якая абраная грамадзянамі Беларусі, і аб'яднаным пераходным кабінетам. Менавіта гэтыя суб'екты могуць прадстаўляць беларускае грамадства ў перамовах па выхаду з палітычнага крызісу, каб дамагчыся рэальных зменаў у Беларусі, а не проста касметычных. І менавіта гэта наша адказнасць. Вы ведаеце нашу кааліцыю, вы ведаеце, што мы працавалі, што мы не кажам, а робім, таму галасуйце за кааліцыю Латушка, рух за свабоду, спіс нумар 9. Дзякуй, Арцём. Гаспадарства, нагадаю, што вы глядзіце дэбаты на Еўрарадыё, дзе сустракаюцца прадстаўнікі і прадстаўніцы палітычных спісаў, якія канкуруюць паміж сабой на выбарах у каардынацыйную раду. Арцём Брухан, Светлана Шаціліна, Мікіта Забуга толькі што прадставілі кароткія праграмы сваіх палітычных спісаў альбо проста расказалі пра тое, з чым яны ідуць у каардынацыйную раду. Ну, а цяпер я задам супернікам па 2 пытанні, якія падрыхтавала рэдакцыя Еўрарадыё. Заўважу, што ніхто з сённяшніх гасцей не ведае, што за пытанні прагучаць, і для адказу на кожнае пытанне я даю кожнаму па 1,5 хвіліны. Мікіта Забуга, я пачну з вас. Сябры спісу «Воля», спісу «Рух Воля» выступаюць за стварэнне беларускай вызвольнай арміі. У Лукашэнкі ёсць 50-тысячнае войска і тэхніка. Што ёсць у вас? У нас ёсць 2,5 мільёна беларусаў, якія прынялі прысягу захищаць незалежнасць нашай бацькаўшчыны. Бо грамадзянства – гэта не толькі пра прэферэнцыі і пра правы, гэта і пра абавязкі. Сёння наша бацькаўшчына у вельмі цяжкім стане. Мы на мяжы страціць нашу незалежнасць, нашу краіну. Таму беларуская вызвольная армія – гэта ўсе людзі,
якія разумеюць гэту пагрозу, усе пасіянарыі, якія гатовыя браць зброю ў руку і якія не гатовыя браць зброю ў рукі, але далучыцца да агульнанацыянальнага супраціва. Дзякуй вялікі за адказ. Пытанне Арцёму Брухану. Якая ў выніку пазіцыя вашага спісу, Арцём? Гэта выключна ціск на рэжым, ці ўсё ж вы дапускаеце перамовы? Калі так, то якія? Пазіцыя нашага спісу прагучала ў праграме. Мы выступаем за ціск на рэжым да таго моманту, калі рэжым не пачне, не будзе гатовы пачаць перамовы з беларускім грамадствам. І прадстаўлены беларускае грамадства павінна быць інстытутамі дэмакратычных сілаў і ў першую чаргу абранай каардынацыйнай рады, бо менавіта абраныя прадстаўнікі маюць легітымнасць і маюць права прадстаўляць інтарэсы беларускага грамадства. Таму я заклікаю ўсіх прыняць удзел у выбарах у каардынацыйную раду, якія адбудуцца з 11 па 17 мая. І тут, нягледзячы на тое, што я павінен казаць толькі пра нашу кааліцыю, я хацеў бы заклікаць людзей агулам галасаваць на выбарах у каардынацыйную раду. Але калі вы хочаце, каб каардынацыйная рада была выкарыстана менавіта для выхаду з палітычнага крызісу, то галасуйце за кааліцыю Латушка і Рух за свабоду, спіс нумар 9. Таму вось наша пазіцыя. Пры гэтым мы вельмі добра разумеем, што трэба працягваць ціск да таго моманту, пакуль рэжым Лукашэнкі ці эліты вакол яго не будуць разумець, што трэба пачаць перамовы з грамадствам. І мы не адступаем ад пазіцыі адказнасці рэжыму за злачынствы, мы не адступаем ад пазіцыі будавання сапраўднай дэмакратычнай Беларусі, але мы прапановваем канкрэтны інструмент, круглы стол паміж дэмакратычнымі сіламі і прадстаўнікамі рэжыму Лукашэнкі. І каардынацыйная рада, акрамя таго, што можа быць гэтым суб'ектам, можа фармаваць дэлегацыю для такіх перамоваў. Дзякуй. Дзякуй, Арцём. Пытанне да Святланы Шацілінай. Святлана, вы адказваеце за стасункі паміж беларускімі дэмсіламі і Украінай. Якую ролю ў гэтым можа мець спіс аб'яднанай грамадзянскай платформы, так? Не на ўзроўні дэкларацый, а прыгожых слоў, а якія рэальна дзеянні вы можаце зрабіць? Давайте я наведу два прыклада. Прыклад першы – гэта калі чыноўнікі ў Беларусі у момент X будуць прыймаць прынцыповае рашэнне, на чыём боцы яны маюць быць, яны могуць паглядзець у праграму, якая разроблена аб'яднанай грамадзянскай платформай нашай партыі спадаром Лябедзька і паглядзець, што для чыноўнікаў, якія не выконвалі злачынныя загады, мы прапануем на заканадаўчаму ўзроўню стаць часткай дэмакратычнай Беларусі. Мы не намагаемся пакараць усіх. Мы намагаемся знайсці і пабудаваць той фундамент і запрапанаваць загадзя фундамент, на якому людзі, які зараз сёння знаходзяцца ў Беларусі, можуць зразумець, што калі прыйдзе час X, то ім будзе што рабіць у дэмакратычнай Беларусі. Гэта першы прыклад нашых заканадаўчых ініцыятыў. Прыклад другі. Ужо сёння члены нашай аб'яднанай грамадзянскай платформы, напрыклад, спадар Владимир Шанцаў, будучы у лавах каардынацыйнай рады і маючы вопыт, як працаваць, дамогся пэўных результатаў для беларускіх пенсіянераў, якія зараз знаходзяцца... Святлана, я мушу вас, на жаль, прыпыніць. Будзем працягваць. Наступнае пытанне таксама будзе вашае. Вы, лідар спісу Мікалай Казлоў, працуеце са Святланай Ціханаўскай. Атрымліваецца, што ваш спіс таксама свайго роду спіс улады, як і кааліцыя Латушка і Рух за свабоду, так? Ці ёсць у вас разыходжанні з некаторымі пазіцыямі офіса і аб'яднанага пераходнага кабінета? Так, на мой погляд, калі ты хочаш штосьці змяніць, ты маеш штосьці рабіць. Чи мы згодныя з тым, што мае быць інстытут офісу Святланы Ціханаўскай? Так, мы вважаем, што ён мае быць, таму што яна легітымна ізбраны прэзідэнт. Чи ёсць недахопы ў той рабоце, якое на сёння дэманструе і офіс, і АПК? Так, гэтыя недахопы ёсць.
І, на наш погляд, яны павязаны з тым, што не выстачае вопыту і не выстачае людзей з пэўнымі навыкамі, якія б малі зразумелы план А, план Б і план С. І я вважаю, што саме Координаційная рада мае быць той пляцоўкай, на якой мы розныя, і платформа, аб'яднаная грамадзянская платформа, і рух за свабоду, і воля, але наш абавязак палітычны знайсці супольнае ў тым, каб запрапанаваць і быць гатовым да варыянту А, варыянту Б і варыянту С. Дякую. Дякую за адказ, Святлана. Наступнае пытанне да Артёма Брухана. Артём, якім дасягненнем, можа, вы найбольш ганарыцеся за час свайго вымушанага спікерства ў Координацыйнай радзе? Па-першае, я бы не сказаў, што гэта вымушанае. Усё ж такі я ўзяў на сабе адказнасць быць спікерам Координацыйнай рады. Это быў вялікі гонар для мяне у складаныя часы быць спікерам Координацыйнай рады, і вялікі гонар, што яна працягвае працаваць і што адбудуцца гэтыя выбары, і мы можам працягваць гэтую палітычную барацьбу. Што тычыцца вашага пытання, я лічу, што ключавым дасягненнем менавіта працы як спікера гэта рэформа Координацыйнай рады, якая прывяла да таго, што у нас цяпер две віцэ-спікеркі, два пазіцыі, два віцэ-спікера, прабачце, віцэ-спікеркі, што забяспечвае устойлівасць гэтага інстытута. Ён не прывязаны да адной асобы. Нават калі штосьці за мной случыцца, то ўсё роўна Координацыйная рада працягне працаваць. Гэта інстытуцыйнасць, гэта не орган адной асобы. Другое, створана бюджэтная камісія Координацыйнай рады, якая вырашыла пытанні, звязаныя менавіта з фінансавымі праблемамі, якія маглі бы быць. І, канешне же, я лічу вельмі важным, што ўпершыню за доўгія часы пададзена заява за 5 гадоў, амаль 6 гадоў існавання Координацыйнай рады, заява на стварэнне юрыдычнай асобы Координацыйнай рады ў выглядзе асацыяцыі. І, канешне же, упершыню апублікаваны усе вынікі выбараў у Координацыйнай рады, і кожны глядач і слухач Еўрараду можа паглядзець, як галасаваў той ці іншы дэлегат Координацыйнай рады, як яны працавалі і што яны рабілі. Вось гэта тая празрыснасць сапраўднай публічнай палітыкі. Дзякую, Артём. Дзякую. І апошняе пытанне да Мікіты Забугі. Мікіта, колькі беларусаў, ветэранаў вайны ва ўкраіне цяпер знаходзяцца у Польшчы і краінах Еўрасаюза, так і якімі рэальнымі дзеяннямі спіс «Рух воля» можа ім дапамагчы? На сегодняшний час у нас есть звестки про больше, чем 1500 людей, в основном из полка Калиновского подроздела, полками КСС Калиновского. За іншыя подрозділы мы пакуль дадзеных не маем, але іх явно значна больш. То бок это і подрозділы ТУР, і 15-14, і подрозділы Азова, і 3-й штурмовой, сённяшнім часам 3-го корпуса. Таму гэта колькасць явна большая. Мы зараз працуем над тым, каб гэтыя спіскі удакладніць, даведацца пра гэтых людзей, знайсці магчымасць вось у тым ліку і праз Святлану Шаціліну забяспечыць ім сацыяльна-матэрыяльныя гаранты, каб павярнуць іх усё ж такі ў нашы нацыянальныя падроздзелы і фармаваць менавіта мілітарны наш кулак тут ва ўкраіне. Дзякую. Дзякуй за адказ. Дзякуй усім, Святлане Шацілінай, Артёму Брухану і Мікіту Забугу за адказы на пытанні рэдакцыі Еўрарадыё. Прадстаўнікі палітычных спісаў «Рух воля», кааліцыя «Латушка» і «Рух за свабоду» і аб'яднаная грамадзянская платформа толькі што адказалі на гэтыя пытанні і агучылі свае праграмы. Ну, а вы ж, дарагія гледачы, не забывайцеся галасаваць за таго, хто з сённяшніх дыскутантаў падаецца вам больш пераканаўчым. Першы раунд дэбатаў скончаны. Наперадзе самая цікавая спрэчка. Не пераключайцеся.
Такім чынам, другі раунд узаемнай крытыкі альбо рэспекту. У гэтым раўндзе дыскутанты задаюць адно аднаму па 4 пытанні. На агучку кожнага пытання даецца 30 секунд, на адказ 1 хвіліна. Я заклікаю нашых удзельнікаў да прыстойнай і размовы, і сумленнай размовы, і максімальна карэктных канкрэтных пытанняў і адказаў. Так? Я абяцаю жорстка сачыць за часам. Калі пытанне будзе зададзенае не па справе, на яго можна не адказваць. Ну а першым задае пытанне сваім апанентам Артём Брухан. Артём, калі ласка, вашыя 30 секунд пайшлі, чый адказ хацелася б вам пачуць першым? Светлана Шаціліна, да вас пытанне. Наша коаліцыя займаецца ўжо цягам 2 год у Координацыйнай рады прыцягненнем да адказнасці рэжыму Лукашэнкі па 3 накірунках. Гэта адказнасць за злачынствы супраць беларусаў, гэта адказнасць за злачынствы супраць украінскіх дзяцей, адказнасць за злачынствы супраць Украіны акта агрэсіі. Ці падтрымлівае ваш спіс гэтую працу, і калі так, якім чынам вы можаце яе падтрымаць практычна ў межах Координацыйнай рады? Дзякуй. Безумоўна, тое, што вы сказалі, ідэалагічна мы падтрымліваем, і калі гэта будуць слушныя прапазіцыі, якія будуць нашым ідэалагічным поле, мы, безумоўна, гэта падтрымаем. Дзякуй за адказ, за кароткі адказ, Светлана. Артём, задавайце пытанне Мікіту. Мікіту, то ж самае пытанне. Наша коаліцыя займаецца пытаннямі прыцягнення адказнасці Лукашэнкі па 3 накірунках. Ці ваша фракцыя, ці ваш рух падтрымлівае гэту працу, якім чынам можа падтрымаць? Бо чаму я задаю гэтае пытанне маім калегам? Для нас гэта такая чырвоная лінія, гэта такі маркер, які дэманструе, з кім мы можам працаваць у межах Координацыйнай рады, а хто не з'яўляецца сапраўды спісам, які хоча дамагчыся адказнасці рэжыму. Дзякуй. Мікіта, калі ласка. Вы маеце на увазе привлечение Лукашенко до криминального суда? Международной криминальной отказности по 3 накірунках. Так. Глядзіце, ясно, что нам важно моральные кропкі меркавання гэта зрабіць, але мы рэалісты. Мы бачым сённяшнюю сітуацыю, што гэта ніяк не зменіць жыццё наших беларусаў. То бок той же самый Нетаньяху или Путин ужо ў вышыку, але гэта не перашкаджае ім рабіць кааліцыі з Злучанымі Штатамі Амерыкі, распрацоўваць тыя ж самыя вайсковыя аперацыі. Таму дзякуй за то, што вы гэта робіце, але я б не насіўся з гэтым як з пісанай торбай і заўсёды гэта папулярызаваў. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Я б напомніў пра Мадура. Дзякуй, Артём, за ўдакладненне. Мікіта Забуга, калі ласка, цяпер вашая чарга задаваць першае пытанне сваім апанентам. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што 2 недзелі назад наша фракцыя прапаноўвала прыняць протакол бяспекі для дэлегатаў Координацыйнай рады ў сувязі з тым, што многім дэлегатам прыхадзілі пагрозы, некаторыя дэлегаты фракцыі з Координацыйнай рады у нас знікалі. Таму такая была прапанова па бяспекі. І гэта прапанова была полностью фракцыяй Латушкі праігнаравана. Таму мне пытанне, ці патрэбна сёння бяспека у Координацыйнай радзе? Дзякуй. Гэта пытанне да каго? Да абодвух вашых супернікаў? Не, я задаў гэта пытанне гаспадару Артёму. Калі ласка, Артём. Па-першае, мы не галасавалі за гэтую прапанову, бо яна не абмяркоўвалася ўвогуле на агульным паседжанні, бо мы не разумелі, у чым сутнасць гэтай прапановы, але з таго дакумента, што мы бачым, там только відавочна адна рэч. Пад прыкладам бяспекі ёсць жаданне адной палітычнай сілы ці адной камісіі зрабіць так, каб Координацыйная рада кантралявалася гэтай палітычнай сілы. Гэта ўжо не першая спроба, таму выбачайце, такое падтрыманне наступу на дэмакратыю, на дэмакратычны інстытут мы не можам падтрымаць. Тым больш, я не бачу, каб, напрыклад, у Верховнай Радзе Украіны, напрыклад, нават СБУ праводзіла такія даследавання ў дачыненні да дэпутатаў Координацыйнай, да дэпутатаў Верховнай Рады, калі гэта кантралюецца толькі фракцыяй «Слуга народу». Дзякуй. Дзякуй, Мікіта. Гэта абсалютная, дазвольце мне рэфлексію, гэта абсалютная хлусня. Вельмі хутенька. Гэта камісія адкрытая,
и у ее состав можно войти как раз таки и ваши Але поліграфолог, представники. поліграфолога вы прапаноўваеце аднаго. Таму давайте спынем. Так, давайте спынемся, і ви зможете- Його можна бути кожний. Микита? Ось, наприклад, я сьогодні підписав так само о прохождении полиграфа. Так, СБУ, я это можу уже тут усё четвертый ж полиграф, спыніць и вас, ничего в этом сябры, нема. ці нам можна мікрафоны адключаць, таму, калі ласка, давайте ўсё ж працягніце ў наступным пытанні, Мікіта, сваю спрэчку за Арцёмам. Магчыма, у вас ёсць яшчэ пытанне да Святланы. Спадарня Світлана, ну, по-перше, я хочу подякувати вам за то, що ви робите для доброохотників і для, перш за все, доброохотників і людей, які знаходяться в Україні. Дякую, я особисто ад гэтага атрымоўваў на фронте вашу працу, я бачыў руками. Тому мне пытанне просто, як ви бачите, якія конкретные кроки по социально-материальным преференциям вы бачите зрабіць для наших былых добраахвотнікаў, каб іх павярнуць назад? Дзякуй вялікі. Святлана, адказ ваш. Дякую за пытанне, Мікіта, да, і мне заўжды прыемна рабіць рэчы, якія стасуюцца добраахвотнікам, тому што я сама мама добраахвотніка, і я разумею, пра што гэта. І я сама прайшла і акупацыю, я разумею, пра што гэта, і будучы ў краіне, яка ваюе, я разумею, што стаўленне, і для мяне было дзіўна, калі стаўленне да ветэранаў ва Ўкраіне абсалютна адназначнае з боку грамадства, і калі я бачыла деякіх добраахвотнікаў, скажем, у Лятве, спадар Кусь або іншых, і бачыла, што нават сярод беларускага грамадства няма адназначнай думкі па гэтаму. Таму гэта, такі працэс, які трэба дапамагаць беларусам як ва Ўкраіне, так і па-за межамі разумець, што так, безумоўна, патрэбныя інстытуцыянальныя рэчы, але маральныя рэчы ніхто не адмяняў. І таму у мяне ёсць досвед, і я як галава місіі знаю, што рабіць, і мы разом з блокам «Воля», я спадзяюсь, будзем гэта прасоўваць не толькі у Беларускай каардынацыйнай радзе, але і на украінскай прасове. Дзякуй, Святлана, дзякуй вялікі. Цяпер ваша чарга задаваць пытанні вашым апанентам. Калі ласка, 30 хвілін, 30 секунд, пайшлі. Каму першае пытанне будзе адрасавана? Да, першае пытанне до Артёма Брухана. Мне падаецца, як чальцу самай платформы, якая пабудавана на ідэалогіі, задаць пэўнае пытанне. Я паглядзела, і вы мне папраўце, спадар Артём, калі гэта не так, з 2017 по 2020 год вы працавалі ў Брэсцкім абласным выканаўчым камітэце, былі галоўным спецыялістам і займаліся ўпраўленнем ідэалогічнай работы культуры по делам моладзі. Можете сказаць, на ваш погляд, што саме вы рабілі не так, чаму вынікі ў 20-м былі такія, якія яны былі? Дзякуй, Святлана, калі ласка, Артём. Дзякуй, ваша інфармацыя не до конца адпавядае рэчаіснасці. Трохі ў дзяржбудаванні ўпраўленне культуры ўходзіла ў склад ўпраўлення ідэалогіі 1 год, але я працаваў у аддзеле культуры, дзе займаўся захаваннем гісторыка-культурнай спадчыны. Гэта значыць замкаў беларускіх, Косава-Ружаны, гэта значыць археалагічнымі даследаваннямі, захаваннем гістарычных помнікаў. Таму фактычна, нават у гэтай сістэме працуючы, я працаваў у інтарэсах незалежнасці і захавання культурна-гістарычнай спадчыны нашай краіны, Беларусі. І зараз мы бачым, што гэта крытычна важна, калі рускі мір, калі рэжым Лукашэнкі знішчае вось гэтую спадчыну, ёй трэба бараніць. І гэта вельмі важны накірунак працы, і я ім займаўся заўсёды. І зараз працягваю бараніць незалежнасць краіны ўжо такім чынам, як зараз, не працуючы ў дзяржаўнай сістэме. Таму вось мой адказ на гэтае пытанне. Ідэалогіяй я не займаўся. Дзякуй вялікі, Артём. Святлана, я папрашу ўсё ж дастаткова так засяродзіцца так, на задаванне пытанняў, каб ўсё ж укладацца ў 30 секунд, якія мы заклалі. Калі ласка, наступнае пытанне. Мое наступное пытанне до Микиты Забуга. Микита, я знаю, что вы сами воевали в складе украинского войска. Подкажите, коли ласка, ваш опыт, на ваш погляд, у який спосіб може бути корисний саме в роботі координаційної ради? Дякую.
Трошки не зрозумів питання, спосіб чого? Вы были вайсковым, у вас есть Так. вайсковый досвід, вы знаете нюансы як вайсковый. На ваш погляд, тот вопыт, який ви атрымалі, як може вам знадобиться у роботі у Координаційної ради? Дякую за удокладнення. Калі Ну, ласка, по-перше, і дякую за питання. По-перше, у мене опит вимушений військовця. Тобто я скінчив академію МУС, сам з'являюся офіцером, але я вимушено вернувся до цієї справи військової, тому що там з 13-го року стояв на Майдані, з 14-го року волонтерів допомагав у АТО. І коли почалася повномасштабна війна, у мене не було іншого вибору. Я розумів, що без свободної України не буде свободної Білорусі. В той же самий момент я керував великими організаціями, тобто, де кількість досягала сотні чоловік. Тому керувати військовою організацією і цивільними, в принципі, побудували тих ж самих принципах. Тому ми Координаційну раду розглядаємо як пляцовку. Дякую. Дякую вялікі. Наступне, другое питання свайму апаненту задаеце вы, Мікіта Забуга, калі ласка. Глядите, у вас, я господару Артему хочу задать питання. У вас тут у програмі червоним позначено тиск і шмат тут всіляких тисків у вас тут є. У мене питання. Як зрозуміти, що ваш тиск почав працювати? І як ви плануєте у час Ч переходний період зробити? Тобто, як ви собі уявляєте круглий стол і що далі? Вам дадуть просто владу? Давайте, зрозумілі питання. Вельмі просты адказ наконт ціску. Пачаліся вызваленні палітвязняў, і нават на волі мы бачым тых палітвязней, якія год таму ці 2 года таму мы нават не маглі ўявіць, што гэтыя людзі будуць вызвалены. І вызваляюцца яны менавіта праз гэты ціск. У першую чаргу санкцыйны і ў тым ліку знешні палітычны ціск. Вось гэтыя вынікі нашай працы. Мы не кажам, мы робім. І мы бачым вынікі. Што тычыцца палітычных змен у Беларусі, менавіта знешні палітычны ціск, дыпламатычны ціск і сітуацыя ў той ж самай Расіі, тое, што мы бачым, можа прывесці да круглага стола. А як мы яго бачым практычна? Вельмі проста. Глядзіце падручнікі гісторыі. У Польшы адбыўся менавіта круглы стол, пасля якога адбылася дэмакратызацыя Польшы. Тое ж самае фактычна мы прапаноўваем у нашай краіне Рэспублікі Беларусь. Пры гэтым мы вельмі добра разумеем разыходжанне рэжыма з сітуацыі Польшы. Пры гэтым мы разумеем, што ціск павінен быць большы, узмацняцца, пакуль не пачнецца сапраўднага дыялогу і сапраўдных перамоваў з беларускім грамадствам. Дзякуй. Дзякуй, Артём. Ваше наступнае пытанне, Мікіта. Мне питання і зараз я должен господарні Світлані задати питання, правильно? Ага, зрозумів. Господарня Світлана, мені таке питання. Ось у виніку, коли ось цей тиск, про який каже господар Артем, відбудеться, і він не приведе до потрібного круглого стола, бо у наших опонентів не скончається гидкий стул. Тому ви бачите можливість силового сценара приходу до влади і утримання влади у переходному періоді. Попрошу ўсё ж, Мікіта, таксама крыху хутчэй задаваць пытанні. Дзякуй вялікі. Святлана, ваш адказ. Вы знаете, я як чалавек, які жыве амаль 30 год ва ўкраіне і бачу, што коілася на пачатку вайны, разумею, што трэба быць гатовым да будь-якога сцэнара. І я абсалютна падтрымліваю тое, што адзін з сцэнароў мае быць разроблены, і ён не можа быць толькі скажем, способом ціску. Да? Тобто мають бути розроблені різні сценарі, і глядячи по ситуації, ми маємо бути готові до будь-якого розвитку подій.
І так, як і ў бізнесе, я як чалавек, які там 30 год займаўся бізнесам, разумею, што ты маеш быць падгатаваны да будь-якой сітуацыі. І з абсалютнай павагай стаўлюся да таго, што блок «Воля» намагаецца рабіць крокі для таго, каб падгатаваць адзін з сцэнараў. Так, я гатова буду у гэтым з вами супрацоўнічаць. Так. Дзякуй вялікі, спадарыня Святлана. Цяпер я прапаную задаваць пытанне Арцёму Брухану. Арцём, вашыя другія пытанні да апанентаў, калі ласка. У меня пытанне да Святланы Шацілінай. Я паглядзеў вашу праграму. Шмат у чым нашай праграмы падобны, нават складана дэбатаваць па сутнасці, але маё пытанне наступнае. Калі вы пройдзеце ў каардынацыйную раду, з кім разглядаеце вы пабудаваць кааліцыю і ці разлічваеце вы на магчымасць правесці рэформы каардынацыйнай рады, каб менавіта КР прызначала прадстаўнікоў у аб'яднаны пераходны кабінет, хаця ж бы частку? Дзякуй вялікі за хуткасць, Арцём. Пытанне зразумела. Мы разглядаем, калі мы пройдзем у каардынацыйную раду, будзе-якія саюзы, які былі бы пабудаваны на ідэалагічным узроўні і на ўзроўні таго, як, на мой погляд, як маладога палітыка, людына, яка гэта робіць, мае рабіць гэта з пэўнымі маральнымі прынцыпамі. І таму, калі мы будзем бачыць, што тое, што будзе рабіцца, робіцца празрыста, робіцца зразумелымі мэтамі, то мы будзем гэта падтрымліваць. Калі мы будзем бачыць, што гэта частка кулуарных дамоўленасцей або кулуарных ігр, то мы гэтага не будзем падтрымліваць. І спіс людзей, які ідуць у каардынацыйную раду в аб'яднанай грамадзянскай платформе, гэта самыя людзі з пэўнымі маральнымі прынцыпамі. Дзякую. Дзякуй, Святлана. Арцём, ваше другое пытанне, калі ласка, да Мікіты. Да, у мяне пытанне да Мікіты. Маё пытанне наступнае. Якія тры першыя канкрэтныя прапановы ад вашага спісу будуць у каардынацыйнай раду, выносячы за скобкі працэсы, звязаныя з унутранымі працэсамі каардынацыйнай рады? То бок я маю на ўвазе ці магчымы ўплыў на іншыя дэмакратычныя інстытуцыі, ці дапамога беларусам, ці нейкія іншыя накірункі працы. Але вось канкрэтныя ініцыятывы, калі ласка. Дзякуй. Ну, першая ініцыятыва у нас будзе бяспека. Што ж без бяспекі, якая можа быць праца дэлегатаў, якія сабатуюць гэта, якія адкрыта з'яўляюцца агентамі, якія адкрыта прападаюць, крадуць грошы. Першае, это будзе ясна, што рэзалюцыя аб бяспекі. І не трэба тут прадаваць словы, падмяняць паняцці, лагічныя ашыбкі рабіць. Гэта не пра кантроль, гэта пра бяспеку. Про бяспеку, перш за ўсё, дэлегатаў. Па-другое, это ясна легімітызацыя нашага агульнанацыянальнага супраціва. Бо наша нацыя мае права на агульнанацыянальны супраціў, мае права на вызваленне Беларусі. Таму вось гэтыя першыя крокі будуць агучаны. Ясна, што мы разглядаем каардынацыйную раду як пляцоўку для подачи правильной информации нашим хаўруснікам. Бо мы не ахвяры, мы партнёры. Дзякуй вялікі, Мікіта. Дзякуй. Наступнае пытанне супернікам задае Святлана Шаціліна. Святлана, калі ласка. Маё пытанне будзе да Арцёма. Спадар Арцём, вы былі найбуйнейшай, скажем, фракцыі у КР-2. Падкажыце, калі ласка, які, на ваш погляд, тры памылкі асноўныя вы зрабілі? Па-першае, маё меркаванне, першая ключавая памылка, што кааліцыя, якую мы збудавалі, была не зусім устойлівай, мы не падпісалі кааліцыйнае пагадненне, што б давала магчымасць нам больш эфектыўна працаваць. Па-другое, я лічу, што пазіцыя другога віцэ-спікера павінна ад пачатку быць, каб забяспечыць большую інклюзіўнасць. І трэці накірунак працы, мы не да канца выкарысталі нашу магчымасць дапамогі палітвязням праз каардынацыйную раду, праз сацыяльную камісію.
павінна была быць асобная камісія па палітвязнях і дапамогі ветэранаў. Я думаю, што гэта тая рэч, якую мы можам абмеркаваць і ў наступным складзе каардынацыйнай рады разам запусціць, бо без дапамогі партнёраў, у якія не ўключацца ў гэтую працу, гэта ўсё роўна было б немагчыма. Бо наша фракцыя гэта не агульная большасць, мы павінны былі заўсёды з кімсьці дамаўляцца. Мы не былі большасцю, мы былі вымушаны дамаўляцца і будаваць часовыя кааліцыі. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Наступнае пытанне ваше, Святлана, калі ласка. Да, мое питання до Микиты Забыги. Спадар Микита, подскажите, будь ласка, я знаю, что вы маете дочинение до проекту паспорта Новой Беларуси. На ваш погляд, які дії ви очікуєте від координаційної ради для того, щоб цей проект мог зрушитися і рухався, правильно так, рухався з певною швидкістю? Калі ласка, Микита. Дякую за питання. Ну, глядіться, у кожній сім'ї зараз біда. З пашпартами гэта вымушаная ситуация. Это агульнанацыянальны проект. Если организация Координаційна рада лічыць себе протапарламентом, то яна павінна займацца нацыянальнымі проектами. Бо, я ще раз подкреслю, у нас есть право зваться нацией. Калі режим скасаваў наше право менять документы, яно робіць нас апатрыдаў. Тому трэба, каб дэлегаты про гэта говорили гучно, тым ліку на парламенцкіх ассамблеях, парламенцкіх арганізацыях. Я лічу, што гэта пляцоўка вельмі важная для... У нас 1 080 000 чалавек сёння атрымалі рэзідэнцыі, вымушана выдаўлены з краіны. З кожным днем павялічваецца колькасць людзей, які скончыліся пашпарты. Тому, очевидно, што трэба над гэта працаваць. Як? Давайте думаць разам. Дзякуй вялікі, Микита. Я нагадаю нашим гледачам, што у часе трансляцыі ідзе галасаванне. Менавіта вы вызначаеце, хто з сённяшніх удзельнікаў дэбатаў выглядае больш пераканаўчым. Сябры, вы глядзіце другі раунд дэбатаў да выбараў у Координацыйную раду. Дыскутуюць і задаюць пытанні Святлана Шаціліна са спісу Аб'яднаная грамадзянская платформа, Артём Брухан з кааліцыі Латушкі і Руху за свабоду і Микита Забуга, Рух Воля. Трэцяе пытанне да Артёма і Святланы агучвае Микита Забуга. Калі ласка, Микита, але коротко. Дякую. Глядзіце, каб нікога не дыскрымінаваць, я просто задам одно і тое ж самае пытанне. У меня зараз ёсць хвіліна, так? Пытанне наступнае. Вось, спадар Артём, я паважаю все, што вы робіце. Ёсць вынікі працы, это факт, я вас ведаю асабіста, я вас возіў у Украіну, вы не з тых баязліўцаў, якія там хаваюцца ў старбаксах за кубачкам кавы. Я гэта прызнаю. Мне простае пытанне. Значит, вы і спадарыня Светлана гатовы прайсці паліграф у любом паліграфісце, які вам падаецца найлепшым, плюс ваши расшифровки вашей дыаграм можна пераслаць у асацыяцыю паліграфолагаў Украіны, Польшы і так далее, если вам вынікі пакажуцца несапраўднымі. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Артём, давайте пачнем з вас. Я ўжо праходзіў і неаднойчы згодна з заканадаўствам Рэспублікі Польша. Таму я не хачу несці крымінальную адказнасць. На тэрыторыі Польшы праходзяць паліграфы і неведама каго. Вось гэта маё ключавое пытанне. А я праходзіў, таму, ведаеце, я не ведаю, вы можете апублікаваць дыаграмы вашага паліграфа? Не, я не буду я напрыклад, могу. Бо згодна з польскім заканадаўствам гэта тая інфармацыя, якая не публікуецца. Я не праходзіў ніякіх паліграфаў. Простае пытанне. Я праходзіў паліграфы, у частных канторах праходзіць іх не буду. Дзякуй. Дзякуй вялікі, Святлана. Ваш адказ Микиту, калі ласачка. Мой адказ абсолютно принциповым. Я вважаю, що з точки зору безпеки усі делегати Координаційної ради
і нават не толькі каардынацыйнай рады, а ўсе тыя, хто займаюць топ-пасады у протыдзяржаўных структурах і ў аб'яднаным пераходным кабінеце, і у офісе Светланы Ціхановскай маюць праходзіць паліграф. Гэта спосаб абсалютна нармальны, і калі ты ідзеш у палітычны накірунак, ты маеш быць адкрытым. Калі ты хочаш захаваць сваё прыватнае жыццё, ты можаш ісці ў бізнес, ты можаш ісці ў іншыя накірункі. Але калі ты вырашыў, што ты маеш стаць палітыкам, то мне нават не вельмі зразумела пытання, ці праходзіць, ці не. Калі ты не гатовы быць адкрытым, ну тады не ідзі ў палітыку. І я бы, акрамя гэтага, дадала яшчэ пра дэкларацыю. Светлана, давайте ўжо потым, магчыма, у наступным пытанні. Короткая рефлексія. Вельмі коротко, калі ласка. Буквально на 10 секунд. Ось я подписываю новый контракт з ВСУ. Не буду казаць подрозділ і так далее. Ось стандартная процедура. Заява про наданне добровольной згоды про введение доследження полиграфа. Это нормальная процедура у любой краине, тем больше воюючи. Мы сегодня у войне. Микита, все, 10 секунд пройшло. Дякую вялікі. Светлана, наступнае ваше пытанне да канкурентаў, трэцяе пытанне. Калі ласка. Да, маё пытанне аднолькавае да Мікіты і до спадара Артёма. Ва ўкраіне прынята і украінская супольнасць ужо прыйшла да таго, каб депутаты, скажем, здавалі декларацыі. Декларацыя – гэта публічны дакумент, калі журналісты, актыўныя грамадзяне можуць паглядзець, за якія кошты жыве чалавек, і што ён атрымлівае. Светлана, само пытанне, калі ласка. Пытанне, да. Чи гатовы вы разглядзець пытанне пра апублічанасць і пра тое, што маюць складацца декларацыі? Дзякуй вялікі. Артём, ваш адказ. Так, готовы, мой адказ готовы. Дзякуй вялікі, Мікіта. Вельмі важнае пытанне, спадарня Светлана, і дзякуй за яго, бо у нас звычайна людзі, якія прадаюць словы, вучаць нас будаваць жыццё, самі ў жыцці нічога ўвогуле, сабачыя будкі не пабудавалі. Таму вельмі важна бачыць, чым чалавек займаўся, чаго ён дасягнуў, што ён зрабіў, што пра яго кажуць, якія падаткі ён сплаціў. Это вельмі важна, таму што, як у Бібліі сказано, пазнавай чалавека не па словам, па дзелам яго. У нас з большасці людзей гэта просто майстры словесной беллетристики. Яны нас вучаць усяму. Яны просто інфа-цыгане. Вы паглядзіце, што за 6 гадоў. Яны нашу нацыю давялі до дэпрэсіі. Тому што яны самі, это грамадства обманутых обманщиков. Яны самі не ведаюць, што рабіць. І нас просто обманывают, разумееце? Нема там ні у кого плана, нема там вогуле нічого. Дзякуй за адказ. Дзякуй вам вялікі за адказ. І наступнае трэцяе пытанне задае сваім канкурентам Артём Брухан. Артём, ваш мікрафон, калі ласка. Так, дзякуй. Пытанне да Мікіты Забугу. Мікіта, ці не лічыце вы, 2 гады быў блок воля ў каардынацыйнай радзе, які займаўся пытаннем стварэння таксама вызвольнай арміі на тэрыторыі Еўропы. Якія канкрэтныя вынікі ёсць гэтай працы? І па-другое, ці не падаецца вам такія заявы пра бяспеку, супраціў, гэта простыя адказы на вельмі складаныя пытанні? Простымі словамі папулізм. Дзякуй. Калі ласка, Мікіта. Дякуй. Глядите, мы своими справами, как раз таки, а не словами доказываем, что мы робим для вызволения Беларуси. Это ніяким чином не популизм. Вы скажите моему хлопцу, який у списе, Андрею Зорко, який стратив ногу выше колена, что он популист. И он как раз таки робить все, как захистить гонор і годність нації, розумієте? Популісти якраз таки не буду показувати пальцем хто, які, як Мюнхгаузен, з раніці просипаються і кажуть, ось ми зробили гэта, ми зробили то. І як це перевірити? Невозможно. Тому давайте, шановні, глядіть правді в очі. Нема у вас ні стратегії, ні тактики. У нас хоча б є
магчымасць, мы робім падроздзелы, мы робім рэальную сілу, каб набыць волю, каб вызваліць краіну. Дзякуй вялікі за Кароткая адказ. рэфлексія. Я вельмі паважаю тых, хто змагаюцца на фронце. Гэта не значыцца, што ваша палітычная праграма эфектыўная і не папулісцкая. Тых, хто змагаецца, я вельмі паважаю і падтрымліваю. Але займацца папулізмам на падставе гэтых герояў, вось гэта няправільна. Дзякуй. Дзякуй, Артём. Калі ласка, ваше трэцяе пытанне Святлане. За Святлану у меня, дарэчы, такое пытанне наступнае. Координацыйная рада, можа, вы ведаеце, мае дэлегацыі ў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, у кангрэсе, у парламенцкай асамблеі Еўранест, АБСЕ. Скажыце, калі ласка, ці у вашым спісе ёсць людзі з адпаведным досведам, дыпламатычным, міжнародным, прафесійным досведам, каб прадстаўляць дэмакратычную Беларусь на парламенцкіх асамблеях такіх міжнародных пляцовак? Дзякуй. Дзякую за пытанне. Мне падаецца, што досвед – гэта такая рэч, якую ты можаш набыць. Самае галоўнае, ці ёсць у цябе маральныя прынцыпы і навыкі. Мне падаецца, што у нас ёсць людзі і з маральнымі прынцыпамі, і з навыкамі, якія маюць вопыт працаваць у пэўных структурах. І таму я абсалютна ўпэўнена, што калі мы будзем у складзе координацыйнай рады, сама работа в міжнароднай камісіі будзе для нас адным з прыярытэтаў. Дзякую. Дзякуй вялікі. І у нас на чарзе чацвёртае пытанне да апанентаў. Так, Святлана, пачнем з вас. Вашы апошнія пытанні да Артёма і да Мікіты, калі ласка. Да, у меня будет таксама агульнае пытанне. Падкажыць, будь ласка, калегі, якія 3 практычных навыка мае маць чалавек, каб вважаць, што ён можа працаваць саме ў координацыйнай радзе. 3 навыка. Артём, давайте з вас пачнем. Першы навык – гэта камунікацыя з людзьмі. Трэба ўмець размаўляць з людзьмі, камунікаваць, дамаўляцца і будаваць кааліцыі. Другі навык – гэта прафесійны досвед працы з дакументамі, бо координацыйная рада менавіта гэта орган пратапарламенцкага тыпу, які займаецца тым, што рыхтуе рознага кшталту дакументы. І трэці навык – гэта адказнасць. Гэта тое, што неабходна, каб чалавек браў на сябе падчас працы дэлегатам координацыйнай рады. Адказнасць за словы, адказнасць за дзеянні, адказнасць за свае галасаванні і адказнасць за тое, што ён робіць. Дзякуй. Дзякуй, Артём. Мікіта, ваш адказ, калі ласка. Ну, глядзіце, я лічу, што перш за ўсё у нашай сітуацыі нестандартна. Гэта павінна быць справядлівасць. Потым павінна быць камандная гульня. І трэцяе, гэта павінна быць, чалавек павінен быць ахвярны, самаахвярнасць, пасіянарам павінен быць. Таму што калі чалавек у прыгожым касцюме з галстукам расказвае пра адукаваны, можа падманваць, гэта яшчэ найгорэй, чым быў бы просты чалавек у фуфайке, але быў бы іскренні і хацеў бы дапамагчы сваёй нацыі. Тому вось гэтыя 3 галоўныя кітаны, на чым сёння павінна будавацца наша краіна, каб яе вызваліць. Дзякуй вялікі, Мікіта. Калі ласка, вельмі хутенька. Да, я б хацела пачуць среди гэтага дзяржаўнае мысленне. Таму што з таго, што я бачу, я не заўжды бачу дзяржаўніцкае мысленне ў тых, хто вырашае пэўныя пытанні на таком узроўні. Дзякую. Дзякуй, Святлана. Мікіта, ваше чацвёртае пытанне канкурэнтам, калі ласка. Чацвёртае пытанне. Па шчырасці, я не гатовіўся да гэтага чацвёртага пытання, у мяне проста няма. Давайте скажем так, усе кажуць пра круглы стол, да, пра круглы стол і што ён павінен там хутка пачацца. А як зразумець, што ён пачнецца? І што потым рабіць пасля гэтага? Дзякуй вялікі. Артём,
Адказвайце. Да, гэта вельмі неканкрэтнае пытанне, але зразумець вельмі проста. Гэта дыпламатычныя каналы, дзе мы будзем вельмі добра разумець, што ёсць адпаведныя палітычныя рашэнні для распачатку такого круглага стола. Па выніках яго будуць новыя дэмакратычныя выбары, якія прывядуць да змены аўтарытарнай сістэмы ў Беларусі на дэмакратычную. Дэмакратычная незалежная Беларусь — гэта наша мэта і наш прыярытэт. Вось гэта галоўнае, што я лічу, як вось Святлана сказала, трэба, каб было дзяржаўнае мысленне. Але калі ёсць дзяржаўнае мысленне, але няма разумення прыярытэтнасці незалежнай і дэмакратычнай Беларусі, гэта можа давесці да вельмі складаных сітуацыяў, калі ідуць абвінавачванні, беспадстаўныя абвінавачванні людзей у прамым эфіры, і што прывядзе потым менавіта да таго, што некаторыя людзі будуць лічыць сябе больш важнымі і лічыць сабе мець права абвінавачваць і кантраляваць іншых людзей. Дзякуй. Дзякуй, Арсём. Святлана, ваш адказ, калі ласка. На маю думку, самы гарны прыклад – гэта якраз супраца ў каардынацыйнай радзе. Давайте уявім, што вот гэта і есть спачатку наш круглы стол, каб мы, прадстаўнікі выбаршчыкаў ад Беларусі, паводзілі і ставілись з павагай да таго, што мы ёсць людзьмі, якія былі обраны, каб мы змаглі распрацаваць дарожныя карты і каб кожны беларус разумеў, што вось у нас ёсць варыянт А, мы вот так рухаемся, варыянт Б, мы так рухаемся, варыянт С, мы так рухаемся. І мы гатовыя на кожным этапе залучаць і сядзець з кім заўгодна, з чалавекам у касцюме, з чалавекам у форме, з чалавекам без формы, для таго, каб, па-першае, прыблізіць момент, калі гэты рэальны круглы стол Святлана? з Лукашэнкам будзе магчым. Дзякуй вялікі. Артём, і вашы апошнія пытанні да сваіх супернікаў, калі ласка. Мне пытанне да Святланы, як я ўжо казаў, у нас разыходжанняў з праграмамі няма, нават няма пра што спрачацца, але вы сёння двойчы упамянулі праекты, падрыхтаваныя спадаром Анатоліем Лебедзькім. Мне пытанне, чаму ён не ідзе на выбары ў каардынацыйную раду ў вашым спісе? Ён знаходзіцца ў партыі, наколькі я разумею, а ў спісе я яго не пабачыў. Ці, можа, дзесьці ён ніжэй там стаіць? Калі ласка, патлумачце, бо вось для мяне гэта дзіўна. Дзякуй. Гэта вельмі проста, у яго сын сидзіць у турме. І таму я яго як маці, якая знае, што такое чакаць сына з фронта, і калі ты мечешся туды-сюды, пакуль ён 4 дні не адказвае табе, таму што ён пайшоў, і ты не знаеш, што з ім. І таму я разумею і з велічэзнай павагай ставлюсь до спадара Лебедзька, які, не гледзячы на тое, што яго роднае дзіця знаходзіцца, яго сын знаходзіцца ў турме, працягвае гэта рабіць. І, на мой погляд, гэтыя пытанні, яны такія трошкі на грані маральнасці. Таму мне падаецца, калі вы штосьці пытаеце, думайце пра наступства. Дзякуй. Дзякуй, кароткая рэфлексія, але я проста запытваюся з гэтым, бо ён працуе ў офісе Святланы Ціхановскай, які пад такімі ж атакамі, але я цалкам разумею, цалкам адказ для мяне зразумелы. Дзякуй. Арсём, ну і апошняе пытанне Мікіту, калі яно ёсць. Пытанне да Мікіта, канешне. Не гледзячы на тое, што мы тут так дэбатуем, дыскутуем на грані, але мне больш такое, тут шмат пра маральныя аспекты казалі. Мне пытанне да Мікіты, ці лічыш, Мікіта, што нацыянальныя інтарэсы Беларусі, яны стаяць на першым месцы для кожнага беларуса, не гледзячы на сітуацыю, менавіта Беларусі, а не іншых краін. Дзякуй. Безумоўна, перш за ўсё гэта нацыянальныя інтарэсы. Я б мог сядзець, у мяне ўсё ў жыцці добра было, я б мог сядзець на канапе, у мяне ў Беларусі быў бізнес, добра сябе пачуваў, у мяне ўсё добра было, але я выбраў пайсці за дэмакратычнымі сіламі, я ім паверыў і зразумеў, я ж заўсёды думаў, што нейкія сур'ёзныя вялікія дзядзькі там все вырашаюць, што гэта рэвалюцыя годнасці, яна спланаваная і зроблена. І в итоге я зразумеў, калі апынуўся ўнутры, што это ўсё проста гаварыльня, это страчаныя людзі, і ніякага плана там няма. Таму мы можам тут шмат чаго гаварыць,
Ще раз підкреслюю, без сили не буде волі. У вас нема ніякого політичного плану на переходний період. Ви просто продаєте свої слова. І не треба обманувати людей. Ось, спадар Артем, мой вам отказ. Дякую вялікі, Мікіта. Ну, ви ж хлусите, ви кажете неправду, Микита. Артем. Дякую. Все ж аудитория Это хоча неправда. почуць ваши позиции, а не разборки, тому давайте все ж закончим. За 6 год скажите, какие раунд. выники у вас есть этой практики. Так, сябры. Як это проверить? Другі раунд дэбатаў скончаны. Мікіта Забуга, гэта лідар спісу «Рух Воля», прадстаўніца спісу аб'яднаная пераходная платформа Светлана Шаціліна і прадстаўнік спісу кааліцыя «Латушка» і «Рух за свабоду» Артём Брухан толькі што агучылі свае пытанні і свае прэтэнзіі адзін адному. Сябры, самы час ўсё ж аддаць свой голас за таго, хто вам сёння больш падабаецца, чыя пазіцыя вам больш блізкая. Ну а мы пераходзім да трэцяга раунду. Што ж, трэці раунд, апошняя частка нашых дэбатаў, пытанні ад аўдыторыі Еўрарадыё. Мы іх сабралі, прааналізавалі, сфармулявалі, каб яны добра гучалі, ну і на адказ кандыдаты маюць па 1,5 хвіліны. Пытанняў будзе пароўну кожнаму, ну і пачну я з пытання да руху «Воля», да Мікіты Забугі. Мікіта, адной з вашых мэтаў вы называеце рэфармаванне ўзброеных сілаў Беларусі на глебе нацыянальнага патрыятызму. Што гэта такое па сутнасці і як увогуле гэтага можна дапамагчыся пры дапамозе Координацыйнай рады? Дякую, доброе пытанне. Глядзіце, у нас ситуация складывается наступным чином, что розвідки розных краін, у тым ліку прэзідэнты, прэм'еры наших суседніх краін, яны явно кажуць, што вайна будзе. Ось, у той ж самы момант наши лідары дэмакратычныя гэта просто замаўчваюць. Я лічу, што это просто крымінальная халатнасць, крымінальная бяздзейнасць, калі пра гэта не кажуць. Таму мы бы самі не пайшлі ў Координацыйную раду, але мы разумеем, што для наших апанентаў, скажем так, да, гэта табу. Яны баяцца, што іх здымуць з грантавай давольства, так назовем. Таму мы вымушаны пра гэта гаварыць на палітычным поле, даносіць нашим хаўруснікам. Сёння праблема з'яўляецца ў тым, што мы не паказваем альтэрнатыву нашим братам і сёстрам, нашим сілавікам, якія ўнутры краіны, якіх, выбачаюся, Ілон Маск з Марса новых не завязе беларусаў, і мы павінны паказаць ім альтэрнатыву. Калі прыйдзе час калі Расія направе ваяваць зноў жа на тую ж самую Украіну ці ў Літву, мы покажем братам украинцам, братам белорусам, что есть альтернатива змагаться на стороне святла, коли так коротко сказать. Дякую. 1,5 хвилины на отказ маюць наши удзельники. Но мне не вышло 1,5 хвилины. Не, у вас вышло крыху больше, у нас просто сбился таймер. Я прошу прабачэння. Светлана, да вас тады будзе наступнае пытанне. Зараз я вам яго задам. Вы прадстаўляеце дэмакратычныя сілы ва ўкраіне. Як вы ставіцеся да інфармацыі пра нібыта падрыхтоўку Беларусі да магчымых вайсковых дзеянняў супраць Украіны? Калі ласка. Калі вы пытаеце пра лукашэнкаўскую Беларусь, потому что, калі я знаходжусь ва ўкраінскім кантэксце, заўжды трэба раздзяляць рэжым Лукашенко і беларускі народ. Таму, калі пытанне пра тое, што ці можа быць Лукашенко паўтарыць тое, што ён надаў сваю тэрыторыю або зараз інфраструктуру для таго, каб гэта паўтарыць яшчэ раз, то я могу адказаць, што Украіна да гэтага гатуецца, і гэта бачна з палітычнай прасторы і з вайсковай прасторы. Мы бачым, што украінскія дроны паспяхова лятаюць на 1500 кіламетраў, а такія
вельмі каштоўныя, скажем так, іграшкі Лукашенка, як то нафтапераробныя прадпрыемствы, якія яго гадуюць, знаходзяцца вельмі блізка, то мне падаецца, што саме Лукашенка можа быць прымушаны Пуціным зрабіць такой крок, але ён мае разумець две рэчы. Першае, тады яму трэба разумець, на што ён будзе жыць, бо дроны украінскія летаюць гарна. І другое, што калі ён паспрабуе задзейнічаць беларускую армію, то не павярнуцца ли штыкі наўпрост у яго бок. Дзякуй вялікі, Светлана. Артём, наступнае пытанне да вас. Уявім, што амерыканцы правялі аперацыю, каб скрасці ці ліквідаваць Александра Лукашенко па венесуэльскім альбо іранскім сцэнары, так? І ў ім не абысціся без ахвяр сярод беларусаў. Вы б падтрымалі такую аперацыю? Складанае пытанне. Я спадзяюся, што такая аперацыя не прывядзе да ахвяр беларусаў, але нават калі хтосьці падчас гэтага загіне, я думаю, што, на жаль, гэта тое, што можа адбыцца. Але я бы не хацеў, каб хтосьці з беларусаў загінуў падчас такой аперацыі. Дзякуй вялікі, Артём. Наступнае пытанне таксама да вас. Што згубяць беларусы, калі каардынацыйнай рады раптам не стане? Беларусы ў першую чаргу згубяць палітычную суб'ектнасць і легітымнасць ад беларусаў, якія галасуюць за каардынацыйную раду. Магчымасць прадстаўляць пазіцыю беларускага грамадства не толькі на міжнародных паляцоўках, а ў патэнцыйных перамовах з рэжымам Лукашэнкі. Не будзе каардынацыйнай рады, праз некаторы час будуць знішчаны і іншыя інстытуты, і фактычна рэжым Лукашэнкі вернецца да business as usual. Вось гэта па-першае, што згубяць беларусы. Па-другое, міжнародная прысутнасць на парламенцкіх асамблеях будзе заменена рознымі азаронкамі, гігінамі і іншымі, якія будуць казаць, што рускі мір гэта добра, што беларусы гэта рускія, і што не трэба дапамагаць тым, хто выехалі з краіны. Ну і трэцяе, канешне ж, беларусы згубяць інструмент падтрымкі ў дыаспары. Магчымасць атрымліваць візы, юрыдычныя кансультацыі, магчымасць камунікаваць з мясцовымі органамі, каб былыя палітвязні атрымоўвалі хутчэй легалізацыю, магчымасць атрымоўваць некаторыя сацыяльныя кватэры і іншыя рэчы, практычныя рэчы, пра якія маі апаненты проста забываюцца. Кажуць шмат рэчаў пра добрыя, прыгожыя словы, я з імі не спрашаюся, маральнасць, іншыя словы, гэта вельмі добра, гэта вельмі важна. Але вельмі часта такія словы кажуць, калі няма аргументаў, няма вынікаў і практычных крокаў. Пры ўсёй павазе да маіх калегаў. Дзякуй. Дзякуй вялікі, Артём. Светлана Шацеліна, вам пытанне. Што вы можете прапанаваць каардынацыйнай радзе і беларусам, акрамя таго, каб выдаваць інтарэсы ўкраіны за інтарэсы Беларусі? Я могу прапанаваць свае навыкі, а я вважаю, што я умею сістэматызаваць працэсы, гэта першае. Другое, я могу прапанаваць свае маральныя прынцыпы. На маём вяку ніхто не кінуў мяне камень за тое, што я зрабіла якісь амаральныя рэчы. Гэта другое, што для мяне важна. І трэцяе, мне падаецца, што я таксама беларуска, і казаць, што тады, калі я прадстаўляю офіс Светланы Ціхановскай ва ўкраіне, я пазбаўлена таго, што я беларуска і то, што я дапамагаю Украіне, гэта не вельмі маральна. Гэта ваш адказ скончаны, так? Дзякуй вялікі. Мікіта, да вас пытанне. Вы абвінавачваеце іншых у гандлі словамі, але самі кажаце пра нерэалістычны праект нацыянальнай арміі. Вам не падаецца супярэчнасць? Ну, это уже такое обвинувачение. Давайте разберемся. У нас есть реальная магчимость створить белорусскую вызвольную армию. У нас уже есть некалькі подрозділаў, якія зараз існуюць ва Украіне. Нам трэба пашырэнне гэтага руха нацыянальнага. Таму гісторыя паказвае шмат прыкладаў стварэння вызвольных армій на тэрыторыі іншых краін. Гэта і армія Галера, так называем блакітная армія. І сённяшнім прыкладам можна казаць, напрыклад, сірыйская паўстанческая армія, якая
была падрыхтавана той же самой Турцией, сержантский офицерский складнік, якая вызволила краіну там буквально за некалькі нядзель. Мы помним гэтыя все чэргі сірыйцаў, якія вярталіся да хаты. То бок, гэта цалкам рэалістычны сцэнар. Адзінае, што трэба пэўная легалізацыя нам гэтага руха. Это, зразумела, будзе нелёгка. Лёгка толькі ў Ютубе, разумееце, у пэўных дзеячоў перамагаць. Это зразумела, яна лягчэй. І не браць за это адказнасць. Мы берем адказнасць, мы рызыкуем сваім жыццём штодня. Таму, калі мне кажуць, што я папулярызую на ветэранах, так я сам ветэран. Я сам у складзе ВСУ. Тому давайте тут аддзяляць цёплае і мяккае. Дзякуй вялікі, Мікіта. Артём, ці маеце вы асабіста хоць адно разыходжанне з пазіцыі Ціханаўскай? Прывядзіце прыклад. Агулам я так бы і не бачу асабіста, але я думаю, што вось канцэпцыя круглага стала, я ў гэтым кантэксце трошки больш мякчы за пазіцыю офіса Святланы Ціханаўскай, але гэта дыскутавана, але агулам палітыку, якую яны праводзяць, яна цалкам слушная, і наша фракцыя, наша кааліцыя падчас дзейнасці ў мінулым складзе каардынацыйнай рады падтрымлівала Святлану Ціханаўскую, таму я думаю, тут моцных разыходжанняў няма. Агулам палітыка можа тычыцца пытанняў эфектыўнасці нашай агульнай і ўзаемадзеяння каардынацыйнай рады з аб'яднаным пераходным кабінетам. І вось наша канкрэтная прапанова, каб каардынацыйная рада менавіта прызначала частку прадстаўнікоў АПК, але агулам, што тычыцца Беларусі, неабходнасці будавання незалежнай дэмакратычнай Беларусі і змагання за гэта, тут у нас разыходжанняў няма. Сябры, нагадаю, што гэта дэбаты на Еўрарадыё, прымеркаваныя да выбараў у каардынацыйную раду 4-го склікання. Прадстаўнікі спісаў рух «Воля», кааліцыя «Латушка» і рух «За свабоду» і аб'яднаная грамадзянская платформа сёння дыскутуюць паміж сабой і адказваюць пытанні на пытанні аўдыторыі Еўрарады. Вось менавіта цяпер я задаю пытанні, якія нам даслалі нашыя гледачы, чытачы і слухачы. Наступнае пытанне да Мікіты Забугі. Мікіта, вы абвінавачваеце іншых у гандлі словамі, але самі кажаце... Ага, мы это ўжо прачыталі, так, соры. Вы прапановваеце паліграф для... Не, давайте ўжо іншае. Да, давайте іншае. Вы прапановваеце паліграф для ўдзельнікаў і пры гэтым украінскі. А чаму менавіта такі? Ці мог бы, напрыклад, спіс Латушкі выбраць свайго паліграфолага? Абсолютно. Я ўвогуле не прапановваю, што паліграфолагам быў прадстаўнік БВА ці спіска «Воля», хаця ў нас 3 атэставаных паліграфіста, якія ў асацыяцыі паліграфолагаў Украіны. Гэта найлепшая па сённяшнім часе асацыяцыя, якая лепш няма падчас вайны, тому што я вам ужо паказваў, кожны чыноўнік праходзіць паліграф, гэта нармальна, это як пачысціць зубы, там не ведаю. Таму, калі ласка, выбірайце. Просто тут же ж не пра то, каб там даведацца нейкія інтымныя пытанні. Тут простыя пытанні будуць на супрацу з ФСБ, КГБ, перадача інфармацыі, тому што гэта вельмі важна. Той же самы спікер, той же самы віцэ-спікер, яны абладаюць сенсітыўнай інфармацыяй, якая можа пашкодзіць людзям. Таму гэта для бяспекі, а не супраць людзей. Дзякуй. Дзякуй вам. Артём, да вас пытанне. Ці зменіцца неяк каардынацыйная рада, калі вы зноў сфармуеце большасць, ці будзе так, як было? Будзе залежаць ад таго, як будзе выбудавана кааліцыя, дамоўленасці палітычныя, як будуць з'яўляцца, але фактычна частку рэформаў, пра якія мы казалі, мы плануем запусціць. І першыя 3 крокі, які б мы зрабілі, гэта прыняццё рэзалюцыі аб падтрымкі правядзення круглага стала ў Беларусі. Другое, гэта запуск кампаніі па адвакацыі легалізацыі беларусаў,
якія вымушаны з'ехаць, якія падвяргаюцца транснацыянальным рэпрэсіям, запуск гэтага праекта. І трэцяе, менавіта рэформа, каб каардынацыйная рада магла прапанаваць, прызначаць прадстаўнікоў аб'яднаны пераходны кабінет, хаця ж бы частку. Вось гэтыя тры рэчы, якія мы б зрабілі для перазапуску, для наступных крокаў. Магчыма, падчас дыскусіяў мы можам абмеркаваць некаторыя яшчэ рэформы, якія наспяваюць у межах каардынацыйнай рады. Дзякуй. Дзякуй вялікі, Арцём. Святлана, да вас пытанне. Праграма перад выбарамі – гэта звычайна пра абяцанні. Вы пішаце пра дэмантаж дыктатуры. Як вы гэта зробіце? Знаете, я як лекар за асветай могу сказать, что хутка не будзе. Там жанчына носіць дзіцяцю 9 месяцаў, а сланіха 3 гады. Вот у нас уже прайшло 6 год, і мне падаецца, каб гэта зрабіць хутчэй в наступны час, трэба маць дарожную мапу. І гэта не можа быць канкрэтна партыя. Гэта мае зрабіць каардынацыйная рада у рамках дамоўленасці. І я яшчэ раз заклікаю, што, на мой погляд, мы маем знайсці кропкі, якія нас аб'еднуюць, для таго, каб выбудаваць розныя планы. І вайна ва Ўкраіне вучыць таму, што ты маеш быць гатовы да розных сцэнароў. Чи ёсць у мяне план, як мае быць крок 1, крок 2, крок 3? Я можу назваць першы крок. Гэта точно, што ўсе, хто будуць абраны ў каардынацыйную раду, маюць сысціся на том, што мы хочам еўрапейскую, дэмакратычную, не прарасійскую, нацыянальна арыентаваную Беларусь. Другі крок, што мы гатовыя для гэтага рабіць на ўзроўні месцаў, дзе мы знаходзімся, у кожнай у сваёй краіне. Святлана, вымушана вас спыніць, на жаль. Добре. Дзякуй вялікі. І апошняе пытанне ад аўдыторыі Еўрарадыё да нашых сённяшніх удзельнікаў дэбатаў. Пытанне будзе наступнае да Мікіты Забугі Рухволя. Ці разумеюць тыя, хто спрабуе стварыць беларускае вызвольнае войска, што незалежных ваяроў не будзе ўтрымліваць ніякая краіна, асабліва Еўрасаюз? Ну, гэта хлусня поўная. Гэта, неяк жа ж утрымліваюць полка Сыся Каліноўскага, 15-14, ТУР, беларусаў в Азове, беларускія роты. Сёння праблема ў Еўразвяза адсутнасць чалавечага рэсурса. А ў нас якраз такі ёсць людзі матываваныя, якія ўжо не хочуць бегчы там, не ведаю, там на захад, уже якія стварылі, забяспечылі сабе ўжо жыллё, якія былі вымушаны, выдаўлены з краіны, якіх няма любві да дзеючага рэжыма, можа, у некага і ёсць там стокгольмскі сіндром, але гэтыя людзі матываваныя пасіянары, яны гатовыя дапамагчы. Зразумейце, мы не просячыя людзі, мы не ахвяры, мы не ідзем з працягнутай рукой, мы предлагаем сваю дапамогу, Украіне, перш за ўсё, таму што у нас адна мэта. Ім трэба вызваляць краіну, і нам трэба вызваляць краіну ад гэтых калабарантаў, ад гэтай пачварнай дыктатуры, якая сёння прыйшла ў нашу хату. Нам трэба вызваляць нашых братаў і сестёр з этого гулага. І адзінае, што мы можам зараз, гэта пашыраць гэтыя падроздзелы, пашыраць унутры гэты супраціў і дабівацца праз тым ліку праз каардынацыйную раду легалізацыі нашага супраціва і ў краінах ЕС. І гэта магчыма, паверце, і да гэта ўсё прыйдзе. Дзякуй вялікі, Мікіта. Святлана, да вас пытанне. Чым спіс «Аб'яднаная грамадзянская платформа» адрозніваецца ад іншых спісаў? Якая ваша унікальная таварная прапанова? Мне падаецца, у нас іх 3. Па-першае, чальцы нашага спіса знаходзяцца ў розных краінах, і мы разумеем гэта не толькі пра рознасць, а гэта і пра вопыт, які мы маем з розных краін. Па-другое, у нашым спісе ёсць як людзі, у якіх ёсць партыйны, вельмі такі сталы досвед,
так і людзі, якія маюць пэўныя навычкі ў бізнесе, у палітыцы, у законотворчасці, у розных напрамках. Тобто у нас ёсць і навычкі калектыўныя. І трэцяе, мне падаецца, тое, што большасць з нас належыць до аб'яднанай грамадзянскай партыі, у якой ёсць вопыт амаль з 95-го года, ёсць історыя, і ёсць звязкі з іншымі партыямі ў Еўропе, і таму я вважаю, што саме наш спіс мае от гэтай унікальнае паяднанне ідэалогіі, навыкаў і маральных прынцыпаў. Дякую. Дзякую вам, Святлана. І Артём, да вас апошняе пытанне ад аўдыторыі Еўрарадыё. Удзел каардынацыйнай рады ў ПАРЭ і гэтак далей, гэта вядома добра, але гэта ніяк не набліжае перамены ў Беларусі. Change my mind, як кажуць. Вось такі каментар. А ў чым пытанне? Ну, вы можете з гэтым паспрачацца, ці набліжаюць, ці ж вы думаеце, вось усе... Зразумела, набліжаюць. Ну, якім чынам? Зразумела, набліжаюць. Дзейнасць каардынацыйнай рады вельмі моцна набліжае змену Беларусі. І мы тут не хочам казаць вось такія вельмі моцныя, добрыя лозунгі. А давайте створам армію і вызвалім Беларусь. І вось гэта просты адказ на вельмі складанае пытанне. Пра тую штодзённую працу, якая ёсць, пра тыя палітычныя, дыпламатычныя захады, якія ёсць. Бо вельмі проста безадказна казаць словы. А ў нас лозунг незалежнасць, бо незалежная Беларусь для нас прыярытэт. Адказнасць, і гэта не толькі адказнасць рэжыму, гэта адказы за свае словы. Магчымасць стварыць то, чаго немагчыма стварыць. На тэрыторыі Еўрапейскага Саюза, пака не пачалася вайна Еўрапейскага Саюза ці НАТО з Расіяй, не можа быць створана вызвольная армія. Ніводная спецслужба зараз не даст магчымасці для гэтага. Таму мы нясем адказнасць за тое, што мы кажам, і за тое, што мы робім. Ну і, канешне же, галоўная свабода. Гэта значыцца, мы хочам дамагчыся, каб у Беларусі была свабода і дэмакратыя. І мы робім гэта не праз вельмі моцныя заявы, а праз штодзённую працу. Не праз словы, не праз заявы, а пра працу. Мы не кажам, а робім. І вось гэты майндсет. Які майндсет вам больш падабаецца? Вельмі прыгожыя словы ці штодзённая прафесійная праца, якая выконваецца адпаведна з праграмамі, якія мы прынялі? Дзякуй. Дзякуй вялікі, Артём. Дзякуй аўдыторыі Еўрарадыё, нашым гледачам, чытачам, слухачам за пытанні, якія вы адаслалі удзельнікам сённяшняй дыскусіі. Дзякую за адказы Мікіту Забугу, Артёму Брухану і Святлане Шацілінай. Ну і на гэтым наша асноўная частка дэбатаў скончаная. Праз 3 хвіліны ў часе трансляцыі завершыцца галасаванне гледачоў, пасля чаго будзе аб'яўлены пераможца сённяшніх заключных дэбатаў, прымеркаваных да выбараў у каардынацыйную раду 4-го склікання. Пакуль жа удзельнікі дыскусіі маюць магчымасць выступіць заключным словам, то бок падсумаваць тое, што яны сёння тут пачулі, тое, што сёння тут адбылося, так, і звярнуцца да сваіх выбарцаў. У кожнага ёсць 60 секунд, каб заахвоціць беларусаў галасаваць за ім. Святлана Шаціліна, мікрафон ваш, калі ласка. Палітыка – гэта мастацтва магчымага. Так схожа казаў Отто фон Бісмарк. Таму я хочу заклікаць нашых выбаршчыкаў за тое, каб галасаваць за людзей, у якіх ёсць вопыт, за людзей, у якіх ёсць маральныя каштоўнасці, і за людзей, якія сваімі дзеямі паказалі, што яны могуць. Я хочу выбаршчыкам сказаць, што з майго досведу, калі вы думаеце, што палітыка вас не стасуецца, і ў соцсетках я бачу, што у каардынацыйную раду мы не пойдзе, гэта нам не патрэбна, інстытуты нам не патрэбныя. Так вот, я, як чалавек, які жыве ва ўкраіне, могу сказаць, калі вы думаеце, што палітыка вас не стасуецца, у якийсь момант яна пастучыць вам у дзверы салдацкім сапагом або прыляціць зранку ў палавіне 5-го узрывамі. Дзякуй вялікі, Святлана. Дзякуй вялікі. Ваша хвіліна ўжо скончаная, мушу вас спыніць. Святлана, ўжо ваша хвіліна скончана, дзякуй вялікі. Цяпер заключныя словы ад Артёма. Номер 5.
ад Артёма Брухана. Артём, калі ласка, ваша хвіліна славы. Коаліцыя «Латушка» і «Рух за свабоду» спіс нумар 9. Калі вы не хочаце бачыць у каардынацыйнай рады выключна папулістаў, тых людзей, якія не ўмеюць дамаўляцца, якія робяць толькі выключна заявы і падпрацоўваюць варожым і пса, тады не галасуйце за нас. А калі вы хочаце бачыць спецыялістаў, прафесіяналаў, дасведчаных людзей, якія працай гэтых гадоў прадэманстравалі канкрэтныя вынікі і ў адрозненні ад усіх астатніх спісаў маюць канкрэтныя прапановы, як выйсці з палітычнага крызісу ў Беларусі і дамагчыся незалежнай Беларусі, дзе кожнае слова і кожнае дзеянне будзе адпаведна, кожны чалавек будзе несці адпаведную адказнасць, і каб дамагчыся сапраўднай свабоды ў нашай любімай незалежнай Беларусі. Менавіта незалежнасць, адказнасць, свабода – гэта наш прыярытэт. Таму, калі вы падтрымліваеце нас, галасуйце. Коаліцыя «Латушка» і «Рух за свабоду». Спіс нумар 9. Дзякую, Артём. Ну і Мікіта Забуга, ваша хвіліна. Калі ласка, заключнае слово. Шановные браты и сестры, у нас нема такого майстэрства словесной беллетристики. Мы просто хлопцы і дзяўчаты, якія сваімі справамі доказали, як трэба вызваляць краіну. Сёння у нас вораг, вельмі каварны вораг. Рэвалюцыя годнасці показала, что аднымі ДНК любви і дамаўлятамі мы не здолеем вызваліць нашу краіну, вярнуцца да хаты, а таксама вызваліць з гулага наших братоў і сестер. Таму падтрымайце, калі ласка, у нас ёсць канкрэтныя планы на пераходны перыяд, як узмацніць нацыянальны рух, як узмацніць нацыянальны супраціў, як нарэшце вызваліць нашу краіну не праз гэтыя словы, праз лабірынт слоў, якіх мы ўжо 6 гадоў чуем пра то, як мы все робім, у нас не атрымліваецца нічого. Таму і немагчыма гэта праверыць. Таму мы адказныя людзі, і мы рызыкуем сваім жыццём дзеля вас. Дзякуй вялікі, Мікіта. Галасаванне гледачоў спыняецца. Гэта было заключнае слово удзельнікаў сённяшніх дэбатаў Святланы Шаціліна. Шаціліны прадстаўніцы аб'яднанай грамадзянскай платформы, Мікіты Забугі, спіс «Рух воля» і Артёма Брухана, спіс «Коаліцыя «Латушка» і «Рух за свабоду». Пакуль ідзе падлік галасоў, сябры, я нагадаю, што сённяшнія, як і ўсе папярэднія дэбаты на Еўрарадыё прымеркаваныя да выбараў у каардынацыйную раду 4-го склікання. Самі выбары пройдуць з 11 па 17 траўня, а галасаваць у протапарламент змогуць усе беларусы. Пра асаблівасці галасавання мы вам раскажам 12 траўня. У эфіры Еўрарадыё да нас завітае старшыня выбарчай камісіі Алена Прыходько і кіраўнік каманды распрацоўшчыкаў праграмы для галасавання Павел Лібер. А пакуль вынікі сённяшняга галасавання ўжо гатовыя, зараз я ўбачу лічбы. Нашы гледачы ўжо могуць бачыць лічбы. Так, Святлана Шаціліна набірае 32% галасоў, Артём Брухан 40% і Мікіта Забуга 28% галасоў. Вось такім чынам прагаласавала сёння аўдыторыя Еўрарадыё. Дзякуй, сябры, за актыўнасць. Ну а на гэтым дэбаты на Еўрарадыё, у якіх цягам месяца сустракаліся прадстаўнікі ўсіх 9 палітычных спісаў, якія змагаюцца за перамогу на выбарах у каардынацыйную раду. Дэбаты нашыя скончаныя. Я, Маша Калеснікава, была ўвесь гэты час мадэратаркай дэбатаў, гэтых гарачых дыскусій. Дзякую ўсім за актыўнасць і за ўвагу. Сустрэнемся на Еўрарадыё. Дякую. Дякую, да пабачэння. Дякую, коллеги. Можно выходить уже, так?